зараз выйшлі былыя сыны, чырвоны крыж. Я вельмі ўдзячны выдавецтву і вельмі ўдзячны працы перакладчыка, таму што мне падаецца, што гэта велізарная праца. У гэтым сэнсе я шмат год, я вельмі хацеў, каб там здарылася, і мы хацелі, каб гэта здалася раней, але вось здарылася толькі зараз. Нават мы вырашылі, што, мабыць, на беларускай яны будуць выходзіць раней, чым на расійскай мове. Я, конечно, перачытаў, таму што мы там разам працавалі з перакладчыкам. У нас былі там нейкія тэхнічныя пытанні, там нешта я там... У нас былі нейкія моманты, калі я там запытваў і там прасіў нешта там паправіць, але там, ну, там, конечно, мяне ўразіла на беларускай мове. Я разумею, што мне б, напэўна, было зараз цяжка так напісаць, і гэта такі адчуванне мовы, якое значна лепш, чым у мяне.